З розніцай у некалькі гадзінаў Вікторыя Пальчыс і Дар'я Лосік зрабілі заявы адносна сваіх мужоў, блогераў і адміністратараў тэлеграм-каналаў Эдуарда Пальчыса і Ігора Лосіка. Эдуард ужо некалькі дзён не выходзіць на сувязь, Вікторыя хвалюецца за яго і просіць праваахоўныя органы, хаця язык не паварочваецца назваць міліцыю, КДБ, пракуратуру Беларусі органамі, якія ахоўваюць права, бо гэтае самае права яны ж самі і знішчылі. Дык вось Вікторыя просіць, калі Эдуард затрыманы, каб ёй пра гэта паведамілі. У мяне няма ніякіх сумневаў у тым, што так званыя кампетэнтныя органы кампетэнтныя адносна Эдуарда. У свой час яны вылавілі яго аж на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. А вось Дар'я Лосік ведае месцазнаходжанне свайго мужа Ігара з дакладнасцю аж да метра. У дадзеным выпадку гаворка ідзе пра квадратныя метры. Ігара трымаюць у падвале жодзінскай турмы у вельмі маленькай камеры, дзе сукамернікам яму нават не развярнуцца. Прычым сукамернікам Ігору падселілі чалавека, хворага на педыкулёз. Калі нехта не ведае медычных тэрмінаў, я патлумачу. Педыкулёз – гэта вошы. Ігар малюе карцінкі сваёй дачцэ маленькай, але лісты ні ад Ігара, ні да Ігара не даходзяць. Пра яго мы даведаемся толькі ад адваката. Ігара Лосіка трымаюць за кратамі больш як 3 месяцы. Па той жа самай справе, па якой тут трымаюць і Сергея Ціхановскага. А умовы і метады, якія прымяняюць да Ігара Лосіка, па ўсіх міжнародных стандартах кваліфікуюцца як катаванні. Адносна нядаўна Александр Лукашенко паскардзіўся, што вось нічога ён не можа зрабіць з тэлеграм-каналамі. З партыямі апазіцыйнымі разабраўся, з незалежнай прэсай разабраўся, навучыўся нават інтэрнэт абрубаць, а вось з тэлеграм-каналамі органы справіцца не могуць. Ці то рукі кароткія, ці то мазгі слабыя. Затое можна схапіць і катаваць адміністратараў тэлеграм-каналаў. Досвед з 1937 года у органаў у гэтай справе назапашаны.